У самыя стартавыя гадзіны новага года ў нашай краіне нарадзіліся 54 дзіцяці, 19 хлопчыкаў і 35 дзяўчатак. Першы маленькі беларус сёлета пабачыў свет у Калінкавічах. Добры вечар, з вами Александр Пуціла. Пачынаем аб'ектыў і сёння ў выданні. Салют о 23:34. Беларусы сустракалі Новы год па-партызанску. Святочная Лондон, Париж, Нью-Йорк. У Новы год з новымі падаткамі, а на пенсію пазней. Што яшчэ змянілася ад 1 студзеня? То, что соберут, это соберут с людей с малого и среднего бизнеса, это как бы заберут из экономики. Новы год. Жыхары Менску прывіталі яго святочнымі салютамі. Сёлета без удзелу ўладаў. Надзея, святло, рашучасць, згуртаванасць. Тое, чым запомніўся зварот Святланы Ціханаўскай. Падрабязней пра сустрэчу 2022 года. Вітаўт Сіўчык. У навагоднюю ноч у Менску загрымела. Святочныя салюты, ад якіх упершыню адмовіліся тыя, хто ўтрымоўвае ўладу ў сталіцы, загучэлі а 23:34. Спасылка да старога адміністратыўнага артыкулу, паводле якога масава і незаконна судзілі беларусаў. Адразу пасля салютаў быў апублікаваны зварот Святланы Ціханаўскай, які пачаўся з цёмнага падсумавання мінулага года. Мы думали, что не должно быть так долго, не должно быть так сложно, не должно быть столько потерь. Святлана Ціханаўская згадала загінулых Вітольда Ашурка, Дмітрая Стахоўскага, Андрэя Зельцера і Антона Качанова, а таксама тысячы людзей у вязніцах. Зварот пачынаўся ў цемры, але святло запальвалася ўсё мацней разам з падзякамі мужным беларусам і пераходам на родную мову. Я бачу гэтае святло і думаю, мы нацыя творцаў, не захопнікаў. І ў любых, нават самых жорсткіх умовах мы здолеем, мы створым. Свой зварот напярэдадні выпусціў і той, хто сілай утрымлівае ўладу. На пачатку ролику показалі фото Лукашэнкі ў космосе. 2021 год станет еще одной перевернутой страницей в жизни каждого из нас. Паводле Лукашэнкі, Беларусь цяпер гэта, цытата, стабільная, сучасная і паспяховая краіна. Спокойно, без суеты растим хлеб, учим детей, боремся за здоровье нации, создаем уют и комфорт в городах и селах. У звароце Лукашенко згадаў 90-е гады, падзеі 17 верасня 1939 года і міграцыйны крызіс. Не называючы імёнаў, побач з сапраўднымі героямі ён змясціў КДБшніка, які ўварваўся ў кватэру Андрэя Зельцера. Мы будем воспитывать сыновей на памяти бойца группы «Альфа», который с честью выполнил свое последнее задание. Настоящие герои современной Беларуси. Они стали в один ряд с поколением победителей Великой Отечественной войны. У ролику таксама сярод іншага паказалі, здавалася б, правальныя кірункі мінулага года. Лукашенко ў ковідных палатах, памежнікаў на мяжы з Польшчай, Купалаўскі тэатр, летнюю Олимпиаду и Белорускалии. Хотелось бы пожелать, чтобы в новом году белорусский народ мирно трудился и строил планы на светлое будущее. А наши предприятия ни в коем случае не становились мишенью мировой политики. У канцы віншавання Святланы Ціханаўскай выйшлі ейныя паплечнікі, прадстаўнікі беларускай дэмакратычнай супольнасці. Дэмакратычнай Беларусі, дзе, як сказаў нацыянальны герой Беларусі Кастусь Каліноўскі, не народ для ўрада, а ўрад для народу. Справядлівай Беларусі, дзе суддзя, пракуроры, следчы працуюць не ў змове, а ў згодзе з законам. Мирной Беларуси, где мур окрэслена рухнул, зладарцы створаны музей, і ў краіне больш няма і не можа быць палітвязняў. Новой Беларуси, где я разом з усёй сям'ёй змагу пабачыць святочны зварот новага законна абранага прэзідэнта ці прэзідэнткі. Але до гэтага моманту я буду разом з вами, усе мы. І толькі ад нас з вами залежыць, ці будзе гэты год
сапраўды новы. Без уліку іншых соцсетак і жывога эфіру Белсату, толькі ў YouTube на розных каналах зварот Святланы Ціханаўскай набраў больш за 500 000 праглядаў. Лукашенка ж атрымаў удвая меней, але мяркуючы з каментароў, значная частка ягонай аўдыторыі не беларусы, а грамадзяне постсавецкіх краінаў, дзе разумеюць расійскую мову. Віталд Сіўчык, Белсат. Свет адзначыў прыход новага 2022 года. Адно з галоўных пажаданняў па ўсей планеце – ковід, сыходзь. Як гэтую ноч адзначылі ў некаторых краінах і якія традыцыі існуюць у розных кутках нашай планеты, у аглядзе Антона Каменскага. Москва, Афины, Париж, Берлин, Лондон, Нью-Йорк. Новы год наступіў па ўсёй планеце. Аднымі з першых яго адзначылі жыхары Новай Зеландыі, апошнімі ў Самоа, краіне на востраве ў Ціхім акіяне. Фуншал, галоўны горад архіпелагу Мадейра ў Партугаліі. Неба над горадам запалілася велічэзным феерверкам. За 8 хвілінаў тут згарэла каля 20 тонн выбуховых рэчываў. У адрозненне ад мінулых гадоў святкаванне Новага года ў Празе прайшло без зладжаных гарадскімі ўладамі феерверкаў. Яшчэ летась тут забаранілі выкарыстоўваць піратэхніку. Прычына – феерверкі перашкаджаюць некаторым гараджанам і ствараюць стрэс для жывёлінаў і птушак. Мадрид, адна з галоўных плошчаў Пуэрта-дель-Соль, пуставала падчас леташніх святкаванняў, але ўчора зноўку запоўнілася людзьмі. Нягледзячы на абмежаванне колькасці прысутных, мы сапраўды не хацелі прапусціць святкаванне. Тым больш яно не такое простое. Паводле мясцовай традыцыі, пад кожны з 12 удараў гадзінніка трэба з'есці вінаградзінку. Тады Новы год будзе удалым і плённым. Галоўнае ж жаданне ў гэтым годзе – ковід сыходзь. Тое ж самае жаданне ў жыхароў Нью-Йорку. Ужо стагоддзе з гакам тутэйшая галоўная падзея цырымоніі сустрэчы Новага года – спуск крышталёвага шару вагою больш чым 5 тонн. Мэр гораду Білл де Блезьё апошнім разам за сваю кадэнцыю апусціў шар. Адразу па надыходзе Новага года ягонае месца заняў Эрик Эдамс. На Таймс-сквер ён склаў прысягу. Я, Эрик Эдамс, урачыста прысягаю, што буду выконваць Канстытуцыю ЗША, Канстытуцыю штату Нью-Йорк. Жыхары Рыму адзначылі прыход 2022 года традыцыйнымі скокамі ў Тыбр з Кавурскага мосту. Яшчэ адзін навагодні рытуал, звязаны з вадой, традыцыя для японскага гораду Хігасі Мацуяма. Жыхары абліваюцца халоднай вадой і моляцца за моцнае здароўе ды хутчэйшае сканчэнне пандэміі. А ў Паднябесны 1 студзеня нацыянальны дзень зімовага плавання. Жыхары гораду Фусінь на паўночным усходзе Кітаю дэманструюць цвёрдую волю ва ўмовах нізкіх зімовых тэмператураў. Праз зімовае плаванне мы паказваем нашу сілу волі. Я спадзяюся, што сёлета людзі будуць плённа працаваць і мець добрыя дасягненні. А ў правінцыі Шандун пякуць хлеб у выглядзе кітайскіх знакаў, якія азначаюць з Новым годам, а таксама ў выглядзе тыгра, сімвалу 2022 года паводле кітайскага календару. Антон Каменскі, Белсат. Давядзецца плаціць больш. З 1 студзеня ў Беларусі да 32 рублёў вырасла базавая велічыня. І як вынік – памер штрафаў. Павялічылася камуналка і падаткі. Краіна выйшла на максімальны пенсійны ўзрост. Што яшчэ змянілася з 1 студзеня? Ці зменіцца неўзабаве? Распавядзе Уладзімір Старыковіч. З Новым годам! З 1 студзеня набыў моц першы з запланаваных у гэтым годзе этапаў падаражэння камуналкі. На 11 рублёў падаражэлі ўсе паслугі апроч ацяплення. Плаціць за тыповую двухпакаёўку, дзе жывуць 3 чалавекі, будзем прыблізна больш на $5 у месяц. Прыкладна на 11% павялічыліся тарыфы на электраэнергію. За інтэрнэт і званкі за мяжу са стацыянарнага тэлефона таксама будзем плаціць прыкладна на 5% больш. З 20 до 32 рублёў павысілася базавая велічыня, да якой прывязаныя многія абавязковыя плацяжы і штрафы. Следствие увеличения выплат по внешнему долгу и выплат по обслуживанию этого внешнего долга. По сравнению с прошлым годом правительству и корпоративному сектору Республики Беларусь нужно погасить внешних долгов с учетом основного долга и процентов на $20,7 миллиарда США. Соответственно, прирост этих платежей по сравнению с аналогичным периодом прошлого года
оценивается в размере 4-4,5 миллиардов долларов США. Соответственно, и нужно найти дополнительные ресурсы на выплату этих денег. Паводле эканаміста тыя ж самыя прычыны і для павышэння падаткаў. Абноўлены падатковы кодэкс пакуль не апублікаваны, але чыноўнікі анансавалі, што з 2022 года пачнуць спаганяць падатак з кожнага ўладальніка кватэры. Таксама ў планах падняць зборы з гаспадароў аграсядзібаў і рамеснікаў. З сённяшняга дня прымяняць спрошчаную сістэму падаткаабкладання не могуць індывідуальныя прадпрымальнікі. Падатак, за выключэннем некаторых сфераў, тут вырасце з 5 до 16%. То, что соберут, это соберут с людей, с малого и среднего бизнеса, это как бы заберут из экономики. То есть люди меньше купят, а предприятия меньше инвестируют в свое развитие. Соответственно, в результате, возможно, на ближайший период в краткосрочном плане увеличение налогов и пополнит бюджет, но в долгосрочном, среднесрочном периоде это приведет наоборот к отрицательному влиянию. Але ж ёсць быццам бы і добрыя змены. Павялічыўся мінімальны заробак, цяпер ён складае 457 рублёў. Базавая стаўка, ад якой залежыць заробак бюджэтнікаў, вырасла до 207 рублёў. У 2 разы павялічваецца аднаразовая выплата на аздараўленне бюджэтнікаў. Цяпер замест паловы акладу яна будзе складаць цэлы аклад супрацоўніка. Педагогам, якія бяруць класнае кіраўніцтва і куратарства, будуць даплочваць базавую стаўку. Што праўда, рэальную эканамічную каштоўнасць гэтых зменаў з улікам усіх астатніх павышэнняў эканамісты ставяць пад сумнеў. Я не выключаю, што калі будзе грошаў не хапаць, будуць павелічаны базавыя падаткі, як падатак на даданую вартасць, падатак на прыбытак. Тым больш ужо кажуць, што будуць уведзены нейкія там дадатковыя падаткі на сверхпрыбытак. Усё гэта будзе тлумачыцца тым, што Беларусь знаходзіцца ў стане вайны. Рэжым таксама дасягнуў пастаўленай яшчэ ў 2017 годзе мэты, то бок павышэння пенсійнага ўзросту. З 1 студзеня для жанчын ён складае 58 год, для мужчын 63 гады. Працягнулася дзяржаўнае рэгуляванне коштаў. Змененыя правілы атрымання сямейнага капіталу для шматдзетных сямей. Дапамогу ў так званай сацыяльнай дзяржаве цяпер не будуць выдзяляць пры ўстанаўленні трэцяга і наступных дзяцей. Таксама ў Беларусі пачало дзейнічаць харчовае эмбарга, што тычыцца заходніх краін, якія ўвялі санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі. Уладзімір Старыковіч, Белсат. А ў нашым наступным матэрыяле пакажам беларусаў, якія віншуюць сваіх суайчыннікаў з Новым годам. І мы да іх шчыра далучаемся. Шановныя беларусы, калегі, сябры, суседзі, з Новым годам вас усіх, з новым шчасцем. Нягледзячы на беспрэцэдэнтную хвалю рэпрэсій, мы павінны прайсці гэты шлях. І мы яго пройдзем, і мы абавязкова пераможам. Таму больш надзеі, больш пазітыву, больш узаемападтрымкі. Сустракайцеся, размаўляйце, будьце разам. Давайте же с Новым годом! Я хочу обратиться к каждому заключенному, находящемуся сейчас в тюрьме. Привет, мой дорогой друг или подруга. Скоро наступит Новый год. И я знаю, что ты будешь праздновать его там, где ты не ожидал, и что ты его встретишь. Я хочу, чтобы с Новым годом скорее пришла весна, и чтобы эта весна всегда была в твоем сердце. Еще я очень хочу, чтобы в Беларуси не было политзаключенных. Я поздравляю тебя с Новым годом и желаю силы духа, здоровья, счастья, радости. Пожалуйста, не останавливайтесь и не унывай. Хочу пожелать вам в наступающем году, чтобы вы имели возможность позволить себе абсолютно все, что вы сами захотите. Радоваться пустякам, любить, ходить на работу, возвращаться домой, общаться с друзьями, читать хорошие книги, лениться в конце концов. Но все это делать без оглядки по сторонам.
Прийміть самые щирые віншаванні з нагоди каляд і надыходзячага 2022 года. Спадзяюся, ён будзе больш плённым, будзе мець менш праблем і думаю, што хутка ўжо большасць беларусаў, якія зараз вымушаныя быць па-за межамі сваёй роднай бацькаўшчыны, вернуцца у Беларусь і наступныя святы будуць ужо адзначаць там. Са святамі! Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Адмыслова да Новага году Нацыянальнае касмічнае ўпраўленне Кітаю апублікавала 4 новыя здымкі з Марсу. Іх зрабіў зонд Тянь-Уэнь-1, які ўжо амаль год працуе на чырвонай планеце разам з марсаходам Журонг. Перадача здымкаў на зямлю заняла ўсяго 20 хвілінаў. На іх агульны выгляд Марсу, сам марсаход і паўночная палярная шапка планеты. Зонд і марсаход на час працы на Марсе перадалі на зямлю 560 гігабайтаў інфармацыі пра гэтую планету. Апрача кітайскага, на Марсе працуе амерыканскі марсаход Perseverance. Мы яшчэ раз віншуем вас з новым 2022 годам. Адзначаем далей і заставайцеся з Белсатам. Разам мы мацнейшыя. Да сустрэчы.